Добры дзень. Гэта 6-ы выпуск паглядам акідваю шлях. З вами зноў Вольф, і сёння гаворка зойдзе, як не дзіўна, пра меліярацыю. Калі коратка, гэта работы для паляпшэння якасці зямель, найперш сельскагаспадарчых. Працэс безумоўна важны, але ўсё-такі, згадзіцеся, дапаможны. А няго ж мне было цікава назіраць за тым, як у вуснах першага прэзідэнта гэты працэс набыў ледзь не сакральны характар. Здавалася б, ёсць сельгаспрадпрыемствы, мясцовыя органы ўлады, ёсць дзяржаўнае аб'яднанне Белвадгаз, якое займаецца меліярацыяй праз свае філіялы на перыферыі. Працуе інстытут меліярацыі пры акадэміі навук. Урэшце рэшт існуе Міністэрства сельскай гаспадаркі, пакліканае каардынаваць меліяратыўныя работы. Аднак тэма меліярацыі ўжо мінімум 19 гадоў рэгулярна ўсплывае ў прамовах першай асобы. З нядаўняга, 28 красавіка гэтага года, Лукашенка з'ездзіў у Веткаўскі раён і паводле самага афіцыйнага сайта запатрабаваў паскорыць тэмпы меліярацыі. Цытую: «Вельмі марудна ідзе, трэба паскарацца, і пад адказнасць кіраўнікоў. Трэба адказваць, сачыць за каналамі, дамбамі, рэгуляваць водны рэжым. Пад подпіс кожнаму кіраўніку. Вось твае палі, адказвай». Канец цытаты. Дапускаю, што падвышаная цікавасць да меліярацыі бярэ пачатак у 1970-х гадах, калі малады Лукашенка стаў сведкам маштабнага пераўтварэння беларускіх зямель і нават з яго слоў паўдзельнічаў у ім, калі быў студэнтам. Первый раз я на стройке работал, второй на мелиорации, и эти навыки мне сейчас пригодились очень серьезно, особенно в области мелиорации. Это цитата с сёлетняга послания до белорусского народу. Поглядим, які быў эфект ад знаёмства палітыка са сферы меліярацыі і ад ручнога кіравання ёю. Прывяду цытаты розных гадоў з таго самага афіцыйнага сайта, узятыя разам яны гавораць самі за сябе. Красавік 2004 года. Лукашенко падкрэсліў, што кіраўнікі абласцей ні ў якім разе не павінны кінуць тыя землі, якія трэба аднавіць. Аднаўленню падлягаюць амаль 700 тысяч гектараў. У цэлым плошча меліяраваных зямель займае 20 мільёнаў 200 тысяч гектараў. Кіраўнік дзяржавы ўказаў, што на гэтай тэрыторыі трэба захоўваць дысцыпліну і парадак. Май 2005 года. Нам трэба аднавіць і прывесці ў нарматыўны стан звыш 2 мільёнаў гектараў меліяратыўных і водагаспадарчых сістэм. Мы будзем гэта фінансаваць. Гэта дзяржаўная справа. Верасень 2009. За будучую пяцігодку мы павінны поўнасцю аднавіць меліяраваныя землі. Красавік 2010. Меліярацыя будзе галоўным праектам у будучай пяцігодцы ў Беларусі. Красавік 2012 года. Мы дамовіліся, з наступнага года будзем прыярытэтна фінансаваць меліярацыю. Меліярацыя – гэта зона асаблівай маёй увагі. Трэба ў гэтую пяцігодку 500 000 гектараў зямлі вярнуць у севазварот. Жнівень 2014 года. Меліярацыяй мы займаемся, але слаба. Трэба падвоіць, а то і патравыць намаганні. Чэрвень 2015. Беларусь ужо каторы год праводзіць меліяратыўныя мерапрыемствы. Далей у краіне будуць толькі ўзмацняць гэты кірунак. Ліпень 2020. Александр Лукашенко адзначыў, што па дарозе ў Гомель бачыў недахопы гаспадарання на зямлі ў плане меліярацыі. І такіх тэрыторый нямала. Іх трэба выратаваць у бліжэйшы год-два, падкрэсліў ён. Трэба ва ўрадзе разгледзець пытанне меліярацыі, перш за ўсё ў Гомельскай вобласці. Гэтыя землі трэба выратаваць, яны дадуць вам добрую прыбаўку, добры ўраджай. Красавік 2021 года. Меліярацыя – найважнейшае пытанне для нас. У кожнай вобласці шырокім фронтам павінна ажыццяўляцца меліярацыя. Канец цытаты. Гэта была толькі частка бадзёрых матывуючых выказванняў. Як бачым, слоў гаварылася багата, апрача слоў на меліярацыю выдаткоўваліся неабыякія грошы. Але што мы мелі пад канец 2022 года? Вось вытрымка з прамовы ў Талачыне 11 лістапада. Перада мной інфармацыя Камітэта дзяржаўнага кантролю і ўрада. У рэспубліцы на пачатак пяцігодкі налічвалася 412 тысяч гектараў раней меліяраваных зямель, якія знаходзяцца ў сумным становішчы.
Проста кажучы, з-за безгаспадарчасці яны ператварыліся ў зарослыя кустоўем канавы і балоты, звярнуў увагу Александр Лукашенко. Але і мы ў гэтым вінаваты, што гэтаму не ўдзялялі ўвагі. З той жа крыніцы у 2021 годзе ў сельгасабарот удалося вярнуць толькі 27,5 тысяч гектараў. Гэта значыць 1/15 ад патрэбнага. Пасля 19 гадоў жорсткай рыторыкі зноў чуюцца заклікі паскорыць тэмпы і ўзмацніць адказнасць мясцовых кіраўнікоў. Як думаеце, спрацуюць? Пытанне ўвогуле рытарычнае. Разгорнутая паралельна барацьба з баршчэўнікам Сасноўскага, пра якую расказваў, падводзіць да пэўнага адказу. Гэта была перадача з цыклу «Паглядам акідваю шлях». Усяго найлепшага маім падпісчыкам і гледачам. Да пабачэння.